Кастусёва ў шклове, а Александра Федута ў Маскве затрымаў беларускі камітэт дзяржаўнай бяспекі. Міністэрства здароўя часова забараніла продаж касметыкі фірме Нівеа, якая адмовілася спонсараваць чэмпіянат свету па хакеі. А Лукашенко паехаў у Баку. Гэта ягоная другая паездка за мяжу пасля сфальсіфікаваных выбараў 2020 года. Затрыманых у Докшыцах нашых журналістаў з Метралу ПЧ і Алёну Шабуню адпусцілі. Аліна Коўшчык, гэта студыя Белсад, дзе ў жывым эфіры самыя важныя падзеі дня абмяркуем разам з вамі, нашымі экспертамі. Добрый вечар. Заставайцеся з намі і пачынаем. Мы разом! Нас много! За нами перемога! Ты сотрудников глубоко оскорбил. Я же, да, говорю, я их глубоко оскорбил. То есть, не было в слове, то есть, в этих моих оскорблениях какой-то угрозы. Я взял, нарисовал, сделал то, что я считал необходимым сделать. Рома Бондаренко, ты наш герой! На данный момент этот налог составляет большую сумму в белорусских рублях, примерно эквивалентную 178 тысяч долларов на данный момент, или 176 или 178 тысяч долларов. И ЖРЭО Московского района требует, чтобы именно церковь погасила этот налог. Конечно, таких денег нет. Sono Alana. Sono Victor. Sono Anastasia. Sono Mikita. Je viens Belarus. Улады Беларусі не паінфармавалі Еўраньюз аб спыненні вяшчання ў нашай краіне. Пра гэта гаворыцца ў заяве тэлеканалу, размешчанай на афіцыйным сайце кампаніі. Мы глыбока шкадуем аб прынятым уладамі Беларусі рашэнні прыпыніць з 12 красавіка 2021 года вяшчання тэлеканалу Еўраньюз на тэрыторыі гэтай краіны. Нам не паведамілі ні пра гэтае рашэнне, ні аб ягоных прычынах. Пра яго мы, як і нашыя гледачы, даведаліся ў панядзелак раніцаю са 8. Еўраньюз даражыць свабодай слова і зробіць усё магчымае для таго, каб аўдыторыю Беларусі вельмі хутка ізноў атрымала доступ да тэлевізійнай версіі каналу з яго адметнымі рысамі аб'ектыўнай і якаснай журналістыкі. А пакуль нашыя гледачы могуць працягваць сачыць за навінамі Еўраньюз на нашых лічбавых платформах. А сёння аднавіўся суд у справе Паўла Шарамета. Раней суддзя пакінуў без задавальнення апеляцыйную скаргу абаронцы Андрэя Антоненка, якога абвінавачваюць у забойстве. Падазраваны застанецца ў СІЗА да 21 траўня. Што стала вядома сёння, усе падрабязнасці ведае наш карэспандэнт Ілля Суздалеў. Ілля, добрый вечар. Якія падрабязнасці сённяшняй справы? Сегодня состоялось очередное заседание Шевченковского районного суда города Киева по рассмотрению вот этого дела, о котором вы сказали, так называемое дело Шеремета. Уже Андрей Антоненко не в первый раз, ну, скажем так, остается за решеткой, и не в первый раз не удовлетворяют судьи и прошение его адвоката об освобождении. Ну, собственно говоря, сегодня Андрей остается и остался за решеткой на скамье подсудимых. Сегодня рассматривали очередные, только на начальном этапе, скажем так, тома этого дела. Сегодня заканчивали рассматривать 7-й том дела. Всего в этом деле более 100 томов. И вот как сказал адвокат Юлии Кузьменко сегодня, в среднем один том рассматривается где-то заседание 4. Вот сегодня 4-е заседание рассматривали всего лишь 7-й том. И вот говоря о перспективах этого дела, когда его слушание может быть завершено, вот и адвокат, и в общем-то, сами подозреваемые, мы сегодня общались и с Андреем Антоненко, и с Юлией Кузьменко, которая также под домашним арестом находится, она находит на эти заседания. Я, например, в том числе, они считают, они не знают, когда закончится это дело, вот с учетом того, вот с какой скоростью происходит рассмотрение этого дела. Дякую, Ілля.
Дзякуй, Ілля. Гэта быў наш карэспандэнт Ілля Суздалёў з Кіева. А цяпер прапаную вам паслухаць, што казалі ў часе суда самыя падазраваныя ў справе Шеремета, а таксама абаронца Юлія Кузьменкі. На одном з засідань в апеляції На адным з паседжанняў апеляцыі пракурора запыталіся, чаму пытанне росту фігурантаў справы не звязваецца, бо розніца паміж мной і Юліяй Кузьменка складае 15 сантыметраў. І што сказаў пракурор Зузак на судзе, паколькі Антоненка не фігураваў тады ў справе, не было пад каго падганяць. Вы разумееце ўвогуле, што гэта значыць? Ён свядома прагаварыўся, што гэтую справу ад самага пачатку фальсіфікавалі і проста падганялі. Я живу на круглосуточном домашнем аресте, вон с браслетом на ноге хожу. Вот, то есть я не могу работать. Я уже почти полтора года не оперирую детей. То есть моя жизнь, она изменилась полностью. И то, как я сейчас живу, это даже сложно назвать моей жизнью, она вообще не моя. Для меня это такое ощущение, знаете, как будто бы я попала в какой-то фантастический, наверное, фильм, и вот в какой-то момент мою жизнь кто-то подменил. Вот, и я сейчас уже полтора года почти проживаю совершенно не свою жизнь. По состоянию на 4 января у нас возникла эта ситуация этого года, когда опубликовались записи. При этом следует обратить внимание, что якобы и совпадает дата инаугурации Лукашенко и дата убийства Шеремета, и совпадает способ убийства, которым обсуждалось на этих пленках. Да? Но, к сожалению, постоянно на сегодняшний день мы обратились к заместителю генерального прокурора, и он нам написал о том, что эта версия отработана, своего подтверждения они не нашли в этой версии. Поскольку эта версия проверялась в рамках старого дела, которое осталось в Генеральной прокуратуре, мы к нему доступа не имеем. Мне сложно комментировать, что они делали для установления истины, каким образом они делали, проверяли вообще или не проверяли, то есть мне сложно давать этому оценку. Ні дня без судовай расправы ў Беларусі суддзя завадскага раёну Менску Олег Каляда пакараў 5 гадамі хіміі Алексея Ліпеня за публічную абразу прадстаўніка ўлады і пагрозу прымянення гвалту ў дачыненні да міліцыянтаў у Сеціве. Аднак і гэтага суд палічыў недастатковым і прызначыў сілавікам 5,5 тысяч рублёў кампенсацыю. Усяго па справе праходзіла 10 пацярпелых міліцыянтаў. Самога Алексея Ліпеня вызвалілі ў зале суда. Скажу честно, что статью я признал, то, что я оскорблял сотрудников, да, я их оскорблял. Но когда мое дело вели и в УСБ, и Следственный комитет, и когда мы приезжали на обыски, наверное, раз 6, то есть за месяц, пока вот я вышел с Окрестина после митинга, меня когда арестовали, я вышел уже оттуда, то есть заболел короной, месяц был на больничном с коронавирусом. Вот, и все это время ко мне приезжали то УСБ, то с обысками, то вызывали УСБ к себе, то СК скорая меня вызывал к себе. На угрозу жизни вообще ничего не было. То есть те же сообщения, которые что я писал, ну как я писал их просто как новость, как новостная лента. То есть я вижу новость, то есть я просто на нее комментировал, то есть именно не да, что по того, что там диванный воин, что я ничего не могу сделать другого, кроме как написать. Я просто комментировал свои мысли. Даже УСБ, видя там в 5 сообщениях там какую-то угрозу, даже они мне сказали, что ты сотрудников глубоко оскорбил. Я говорю, да, я их глубоко оскорбил. То есть, не было в слове, то есть, в этих моих оскорблениях какой-то угрозы. И вот последний день закрытия дела я прихожу, мне раз нет. Следователь виси показывает, что взять по стражу. За то, что у тебя статья еще нарисовывается 364. Пасля гучнага выхаду фільму «Нехта. Залатое дно» шмат хто з гледачоў быў абураны інфармацыяй пра тое, што частку грошай на фінансаванне сваіх 18 рэзідэнцыяў былы прэзідэнт узяў з еўразвязу. Дакладней, еўразвяз вылучаў сродкі на фінансаванне, напрыклад, барацьбы з ковідам, а яны накіроўваліся на іншыя мэты. Не дзіўна для краіны, дзе ўсё кантралюе адзін чалавек. Але для еўразвязу гэта сапраўдны скандал, вогнішча якога разам з калегамі распаліла дэпутатка Еўрапейскага парламенту ад нямецкай партыі «Зялёныя» Віёля фон Краман-Таубадель, якая запатрабавала адкрытага даследавання на гэты конт. Знайшоў дэпутатку ў Брусэлі і пагаварыў з ёй наш карэспандэнт Алесь Селіч. З Віолей фон Краман-Таубадель мы размаўляем тут у студыі, якая называецца «Воксбокс» у кулуарах Еўрапейскага парламенту і узгадваем «Залатое дно». Спадарыня фон Краман-Таубадель. На сённяшні дзень фільм «Залатое дно» пра маёмасць Лукашэнкі ўжо прагледзелі больш за 6 мільёнаў чалавек. І вы былі адным з гледачоў гэтага фільму. Ці не так? Што вас найбольш уразіла?
Думаю, найбольш уражвае якраз тое, што да падзеяў у Беларусі існуе велізарны інтарэс тут, у Еўропе, і што беларусы, як мы бачым, самыя зацікаўленыя ў лепшай будучыні для сябе. Нам у еўразвязе важна адчуваць сябе адказнымі і прыналежнымі да ўсяго, што ў вас адбываецца. І я спадзяюся, што ўсё, што датычыць нашай адказнасці ў гэтым сэнсе, мусіць, скажам так, крытычна ацэньвацца. Абсалютна ўсё. І таму вы, дакладней вашыя калегі, зрабілі ўрэшце добрую працу, прыцягнуўшы ўвагу грамадства гэтым фільмам да фактаў карупцыі, падману і прысваення еўрапейскіх грошай. І нашае заданне тут, у Еўрапейскім парламенце, а таксама Еўракамісіі, упэўніцца ў тым, што вылучаныя еўразвязам грошы не выкарыстоўваюцца для ўласных мэтаў спадара Лукашэнкі. And it is up to us, especially in the European Parliament and also in the Commission, to make sure that this money is not being misused by Mr. Lukashenko. Калі не памыляюся, вы былі адзіныя ў еўразвязе. Прынамсі, я чуў толькі ваш голас, хто прама і гучна запатрабаваў расследавання наконт таго, як былі выдаткаваныя еўрапейскія сродкі. Чаму вы пастанавілі выступіць з гэтай заявай? Well, it's important. I mean, our credibility. Гэта важна, бо наш аўтарытэт трапіў даслоўна пад шквал крытыкі, а аўтарытэт еўразвязу, давер да яго вельмі важны і для нашых грамадзянаў, і для грамадзянаў Беларусі. І таму я разам са сваімі калегамі адправіла супольны ліст у камітэт бюджэтнага кантролю. Мы ставім наўпроставыя пытанні перад камісіяй, што адбываецца з гэтымі сродкамі цяпер, якія сродкі з агульнага еўрапейскага бюджэту вылучаліся раней на разнастайныя праекты і праграмы ў Беларусі. Мы чакаем канкрэтных адказаў на гэтыя пытанні ад Еўрапейскай камісіі. Programs coming from the European budget, and we are looking very much forward to get this reply from the European Commission. Ці ёсць ужо канкрэтныя вынікі? Некае расследаванне вядзецца ці не? І калі так, то на якім узроўні? Well, I do hope that this letter makes a difference. Я вельмі спадзяюся, што гэты наш дэпутацкі запыт будзе мець вынік. І я магу ўявіць сабе, што цяпер у камісіі адказваюць на нашыя пытанні. Даследуюцца тэчкі ды архівы, яны мусяць гэта рабіць. Некаторыя абвінавачанні з боку вашага каналу Белсату паступалі і раней. Яны рупліва даследаваліся як папярэднім складам камісіі, так і цяперашнім. Гэта ўсё азначае, што даследаванні падобных рэчаў патрабуюць часу. Трэба праверыць масу дасье, тэчак, справаздачаў работнікаў, якія працуюць з Беларусю, адпаведна ўсё ацаніць. Гэта не робіцца імгненна, трэба пачакаць, але я ўсцяж спадзяюся на тое, што гэтае расследаванне прывядзе да належных вынікаў. But I do hope that this investigation will lead to hopefully a proper result. А як гэта нагул магчыма, што сродкі, якія выдзяляюцца для адных мэтаў, ідуць абсалютна на іншыя? Мусіць жа існаваць жорсткі кантроль і справаздачнасць, ці не так? So far we do not have any evidence. And for example, Lukashenko was pretty, let's say... Па-першае, у нас няма наўпроставых доказаў, што сродкі трацяцца нямэтава, і Лукашенка падманвае ў гэтым пытанні еўразвяз і ўласны народ. Па-другое, пасля сфальсіфікаваных, а ў гэтым якраз няма сумневу, прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня летась, еўразвяз спыніў любое фінансаванне Беларусі. Але пасля псеўдавыбараў у прэсе, а таксама на сайце Лукашэнкі з'яўлялася шмат публікацыяў, якія маглі выклікаць у людзей думку, што еўразвяз працягнуў выплаты і пасля 9 жніўня. Не, гэта не так. Гаворка выключна пра старыя грошы, якія вылучаліся паводле мінулых праграмаў, часцей за ўсё 2018 і 2019 гадоў. Прэсавая служба Лукашэнкі, напрыклад, раней нічога не паведамляла аб праграме супрацы ў сферы юстыцыі паміж еўразвязам і Беларуссю, якая фінансавалася раней, але размясціла на сваю інтэрнэт-старонку інфармацыю пра гэта толькі пасля выбараў, каб, скажам так, імітаваць падобную супрацу і фінансаванне. Але гэта проста хлусня, тое, што яны паведамлялі на гэты конт. Таму, адпаведна, некаторая інфармацыя, якая з'явілася пазней у залатым дне, можа абапірацца часам на хлуслівыя паведамленні прэзідэнцкай прэс-службы і можа быць як праўдаю, так і няпраўдаю. Як у двух словах ацэньваеце сітуацыю ў Беларусі? Што вас абурае больш за ўсё? I think it's a big shame. It's really tragic. Я думаю, гэта вялікая ганьба для рэжыму, сапраўдная трагедыя. Мы ўсе ад гэтага пакутуем. І мы, дэпутаты, распаўсюджваем паўсюль інфармацыю пра гэта. Мець у краіне столькі палітычных вязняў, столькі неапраўданых арыштаў. Я ведаю, шмат хто з вашых калегаў цяпер за кратамі. У Беларусі з правамі чалавека рэальная катастрофа. Катастрофа для ўсіх, хто прагне дэмакратыі. Беларусь у цэнтры Еўропы, а не недзе далёка па-за яе межамі. Вы нашыя суседзі, і таму, безумоўна, мы, усе еўрапейцы, вельмі заклапочаныя тым, што адбываецца з людзьмі ў Беларусі.
Тым часам у судзе першамайскага раёна сталіцы працягваюць судзіць актыўную валанцёрку і маці 3 дзяцей Ганну Сунгураву. Яна ўдзельнічала ў акцыях пратэсту, дапамагала развозіць людзей па хатах пасля мітынгаў, а таксама забірала на аўтамабілі затрыманых, якіх выпускалі за Крэсціна. Палітзняволеную вінавацяць паводле артыкулу 342 крымінальнага кодексу. Арганізацыя ці актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Справу разглядае суддзя Святлана Чараповіч. Родныя не вераць у правасуддзе і рыхтуюцца да горшага. Повторение 1937 года начала. То, что происходило в Советском Союзе 1937 и так далее года репрессий, то же самое продолжается сейчас. Народ хочет справедливости, хочет правды. А у нас одна пропаганда, идеология, очень сильная идеология, страшнейшая. Ну да, она там была на маршах. На маршах был весь Минск. Весь Минск был. И я была. Ну так забирайте тогда всех, сделайте концлагерь, в конце концов. Ну это ж вообще, это бред, это такой бред. Задавать такие вопросы, вообще какой идиот ведет эти протоколы? Там столько много лишнего, столько много вообще непонятного. Для чего? Дала плівуху скандальна вядомаму прапагандысту Григорію Азаронку. Атрымала 2 гады хатняй хіміі. Абмежаванне волі без накіравання ў папраўчую установу. Беларуская перакладчыца і педагог Вольга Калацкая ў чаканні суда адбыла ў турме больш за 2 месяцы. Цяпер яна ізноў вучыцца жыць звычайным жыццём актыўнай творчай асобы. Гэта кветкі ад маёй аднакласніцы Алены Бурай, якая разам з маімі сябрамі роднымі у той час, як я адпачывала на курорце ў Жодзіне, потым у Пішчалаўскім замку, дапамагала апекавацца маёй мамай, займалася перадачамі. Самае складанае не прызвычаецца да турмы, а вярнуцца назад на волю і ад пачатку уключыцца ў нармальную працу, ў нармальны жыццёвы рытм. Ну, пакуль што я яшчэ не паспела так увайсці ў нармальны працоўны рытм, але я найперш хачу дарабіць карэктуру англамоўнага выдання кнігі Владзіміра Арлова «Айчына», ілюстраваная гісторыя ад Рагнеды да Касцюшкі. Я спадзяюся, што кніга неўзабаве выйдзе друкам і па-ангельску, можа, будуць пераклады на іншыя мовы і іншамоўныя выданні. Мне заўсёды вельмі прыемна, вельмі радасна працаваць з Уладзем Арловым. Ліст, які не паспеў дайсці ў Жодзіна, ліст ад спадара Змітра Санько, рэдактара, галоўнага рэдактара выдавецтва «Тэхналогія». Мне было вельмі прыемна атрымаць ад яго ў лістах верш Якуба Коласа. І вось зараз нарэшце дайшоў ягоны допіс, апроч вершаў Ніла Гілевіча. Спадар Зміцер написал, что вышел альбом, над яким мы з ним недавно працавали. Написал, что вышла книга майго цудоўнага сябра, на жаль, ужо нябожчыка, Змітра Саўкі, іншамоўнае найменне ў беларускім тэксце, выданне, якое рыхтавала Наста Мацяш. І што выйшаў у электронным выглядзе слоўнік Івана Насовіча. Безумоўна, это вельмі прыемныя для мяне навіны. Самыя дарагія ўспаміны – гэта, вядома, лісты, якія я там атрымлівала. Лісты ад сяброў, ад людзей знаёмых і незнаёмых. Я не магу перадаць усе адчуванні, якія
праз які праходзіць чалавек за кратамі, калі яму прыносяць лісты, калі ён адчувае, што ён не адзін, што цябе не кінулі, што на волю пра цябе думаюць, дбаюць. Гэтая падтрымка робіць проста неверагодныя рэчы. Страшэнна прыемна, страшэнна радасна. Па гамбургскім рахунку мне здаецца, што нейкія амаральныя выказванні, на маю думку, выказванні, як жа вы можаце смуткаваць, калі не ведаеце імя па бацьку Рамана Бандарэнкі, цяжка аднесці да праяваў высокай маральнасці. За амаральныя выказванні чалавек мусіць адказваць. Яму мусіць прылятаць. Так ці іначай. Я толькі цяпер зразумела, чытаючы сацыяльныя сеткі, чытаючы, што мне пішуць самыя розныя людзі, колькі людзей хацела б быць на маім месцы. Вы ведаеце, напэўна, калі столькі народу мяне падтрымлівае, напэўна, нейкае грамадскае стаўленне да паводзінаў гэтага чалавека я выказала. Іншая рэч, што ён зразумеў з гэтай сітуацыі. Мне б, вядома, вельмі хацелася б, каб спадар Азаронак задумаўся, што ён робіць. У кожным разе яму жыць з гэтай людской ненавісцю, з усімі тымі адмоўнымі эмоцыямі, вельмі моцнымі адмоўнымі пачуццямі, якія ён выклікае ў мільёнаў людзей. Так, магло быць значна горш, і я рыхтавалася абсалютна да рэальнага тэрміну. Незадоўга да затрымання я прачытала, што мужчыну, які даў поху аператару Азаронка, далі 2 гады рэальнага зняволення, пры тым, што ў яго малалетнія дзеці. Таму я рыхтавалася абсалютна, была маральна падрыхтаваная да таго, што у бліжэйшыя некалькі гадоў давядзецца правесці далёка ад сваякоў родных і блізкіх і далёка ад сяброў. Сама сітуацыя, калі, скажам, людзям даюць 2 гады, мы кажам, фух, дзякуй Богу, што не 5. Людзям даюць 5 гадоў, мы кажам, фух, дзякуй Богу, што не 10. Людзям даюць хатнюю хімію, мы кажам, фух, дзякуй Богу, што не рэальны тэрмін. Та сітуацыя дзікая і абсурдная. Але, на жаль, мы покуль што існуем у гэтым тэатры абсурду. Я, дарэчы, зразумела, што 37-й год ён пачынаўся гэтак жа сама паступова. Паступова нарастае градус рэпрэсій, паступова шрубы закручваюцца ўсё больш і больш. І у гэтай паступовасці таксама ёсць вялікая небяспека, таму што мы прызвычайваемся да гэтага. Лукашенко страціў падтрымку абсалютна сярод усіх слаёў грамадства. Напэўна, актыўна выходзілі, пратэставалі найбольш адукаваныя, найбольш прасунутыя, гэта так. Але пасіўна яго не падтрымліваюць, напэўна, усе абсалютна грамадскія страты. За кратамі я не бачыла ніводнага чалавека, хіба што за выключэннем персаналу нашага гатэля, які б падтрымліваў дзейную ўладу, які б падтрымліваў Лукашэнку.
Неверагодная гісторыя з Пінску, дзе мясцовыя супрацоўнікі дэпартаменту аховы спрабавалі захаваць твар і адмовіліся ад гэтак званай кампенсацыі. Агулам сума складае 450 тысяч рублёў, абсалютна неверагодная, якія павінны выплаціць нібыта 14 фігурантаў пінскай справе пацярпелым. Некаторыя гарадскія актывісты лічаць, што дапамагла петыцыя. Што ж дакладна адбылося ў Пінску? Запытаем праваабаронцу Вераніку Іванову і ўжо зараз пераносімся ў Пінск. Спадарыня Вераніка, добрый вечар. Добрый вечар. Давайте раскажам нашим гледачам, у чым існасць пінскай справы, бо, магчыма, не ўсе ведаюць. Мы ведаем, што ёсць 14 фігурантаў справы, і ўся гэтая справа каранямі сягае яшчэ адразу пасля выбараў, так, у 9 жніўня. Да, получается, что вечером 9 августа неравнодушные граждане, которые хотели знать результаты выборов, собрались под местным райисполкомом. И там произошла, скажем так, стычка с милиционерами, потому что была дана команда на вытеснение людей. Люди восприняли это как нападение, люди считали, что их будут тут убивать, уничтожать, и они стали защищаться всеми доступными для них средствами. Ну, в результате, конечно, пострадали и милиционеры, и люди. 14 людей на сегодняшний день находятся на скамье подсудимых. Есть еще люди, которым предъявлено обвинение, которые впоследствии, скажем так, будут осуждены. Потерпевших всего 109 милиционеров. Большей частью сотрудников были заявлены иски о возмещении морального вреда. Сотрудники говорили о том, что они испытали страх, они испытали унижение, они испытывают обиду, они испытывали тревогу, они говорили о том, что они боялись за себя и за своих родственников, и вследствие этого они просили компенсацию своего морального ущерба. Суммы разнились, начиная от 500 рублей до 15 тысяч. Ну и суммарно, как вы правильно сказали, составляет порядка 450 тысяч. Так, то есть, согласно показаниям, да. Я хотела толькі дадаць, вось тут зачытаць, што у іх парушыўся сон, апетыт, пачаліся праблемы з суседзямі. Некаторыя з сілавікоў пакінулі месца свайго пражывання. Яны адчувалі жах і адчувалі сябе абражанымі. І вось за гэта яны патрабуюць 450, ну, агулам, так, 450 тысяч рублёў. Гэта вельмі вялікая сума, нават калі гэта падзяліць на 14 асобаў. Кажуць родныя, што яны просто в шоку ад такіх сумаў і, напэўна, грошай такіх ніхто не мае, правда? Более того, ведь иск заявлен солидарно, и он не будет разделен равными частями. И пока не будет выплачена последняя копейка из этого иска, никто из этих 14 людей не сможет претендовать ни на условно-досрочное, ни на замену режима, ни на амнистию. То есть это такая финансовая ловушка. Более того, большинство семей находятся в бедственном положении, и при всем своем желании найти таких денег они просто не могут. І тут з'явілася увага петыцыя, так, з якой вы вельмі добра знаёмыя. Яе падпісалі ажно 3000 пінчукоў. Што гэта за петыцыя, якое яна мае дачыненне да гэтай справы? Понимаете, пинчане были очень возмущены вот этими исками на наше понимание, что когда человек идет служить в правоохранительные органы, он должен предполагать о том, что он может столкнуться с насилием, с противодействием, у него должна быть определенная степень физической и моральной подготовки. И когда человек, являющийся действующим сотрудником милиции, говорит, что из-за того, что ему показывали, цитирую, причинные места, он испытал страх, тревогу и утратил сон, это звучит чрезвычайно странно, понимаете? И поэтому возникли резонные сомнения. А если это будет не 14 граждан, которые защищались, ведь у нас же есть и грабители, и убийцы, и воры, и насильники, а что же они будут делать с ними? Мы сомневаемся в собственной безопасности, смогут ли они нас защитить? Ведь по сути своей они получают зарплату из наших налогов, и основная их функция — охранять наше спокойствие, а они сами не стрессоустойчивы. И они ведь должны аттестовываться, то есть они должны соответствовать морально-волевым качествам. И у нас стал вопрос, а соответствуют ли они им? Проходили ли они аттестацию? И способны ли они после этих событий продолжать выполнять свои обязанности? Поэтому неравнодушными гражданами была создана эта петиция. Как видите, она нашла отклик у пинчан. И порядка 3000 человек подписались. А як збіраліся гэтыя подпісы? Гэта было онлайн, ці выходили там, не ведаю, с листами? Это исключительно в интернете. То есть это распространялось через социальные сети, через телеграм-каналы, и люди, которые были согласны с данной петицией, они переходили на сайт и оставляли свою подпись. То есть это все происходило исключительно онлайн. Я думаю, что если бы с данной петицией
могли люди выйти на улицу, я думаю, у нас было бы не 3, а 33 тысячи. Это были бы совсем иные цифры. То бок у гэтай петыцыі вы заклікаеце аб пазачарговай пераатэстацыі пінскіх міліцыянтаў. І у выніку таго, што адбылося, 4 чалавекі, якія служылі ў пінскім дэпартаменце аховы, адмовіліся ад сваёй часткі матэрыяльнай кампенсацыі. Гэта, быць можа, невялікая, але ўсё ж такі перамога. Не четверо, больше. Больше. То есть я лично, присутствуя на суде, слушала показания 20 сотрудников департамента охраны, которые говорили о том, что мы не испытывали ни тревоги, ни обиды, и невзирая на то, что один из них с разбитой головой, то есть ему разбили тротуарной плиткой, когда, скажем так, закидывали, у одного из них сломана коронка, у многих людей были гематомы, они проявили мужское достоинство, они проявили достойное поведение, они говорили о том, что это часть их профессионального риска, и они говорили о том, что им не нужны никакие, скажем так, компенсации, и они не нуждаются в компенсации морального ущерба. Более того, один из обвиняемых задал вопросы напрямую и о их состоянии, о нарушении сна, и к моему удивлению и к моему восхищению один из сотрудников сказал: я много работаю, мне некогда думать о таких глупостях. То есть на самом деле это возвращает веру о том, что не так все плохо, и есть хотя бы малая толика людей, которые соответствуют. Спадарыня Вераніка, вось як вы думаеце, вось чаму гэтыя людзі раптам пачалі даваць вось такія паказанні? Яны ж таксама выдатна разумеюць, што цяпер яны ўсё ж такі яшчэ частка гэтай рэпрэсіўнай сістэмы. Нам всем нужно зеркало. Мы часто не видим за собой очень многих наших промахов и негативных поступков. И не зная мнения других о себе, мы часто начинаем злоупотреблять своими какими-то правами. И я думаю, что, прочитав эту петицию, они задумались о своих поступках, о своем моральном облике, о своих коллегах, они подумали о соседях, о родственниках. И я думаю, что понятие совесть сделало свое дело. Чему они не захотели, скажем так, взыскивать никакого морального ущерба. Ці вы лічыце, што вось гэты прыклад можа стаць такім пазітыўным натхненнем і для тых іншых пацярпелых у гэтай справе, якія бы, быць можа, таксама адмовіліся ад сваіх патрабаванняў матэрыяльнай кампенсацыі? Я в этом уверена. Более того, это мое личное убеждение, что большая часть заявили данные иски под давлением руководства. Не потому, что они сами хотят денег, а именно, скажем так, административный ресурс был использован для того, чтобы... Я думаю, что они были поставлены перед отсутствием выбора. То есть либо вы подписываете и заявляете данные иски, либо вы дальше не продолжаете, скажем так, службу в органах внутренних дел. Мне вот кажется из моей позиции именно так. Спадарыня Вераніка, ці вось гэтая так званая пінская справа, так? Ці яна стала ў пэўным сэнсе такой кансалідуючай для горада? Ці ў пэўным сэнсе яна здолела аб'яднаць тых людзей, якім неабыякава ўсё тое, што адбываецца зараз у нашай краіне? Вы знаете, вы очень правильно сформулировали, она действительно консолидировала люди, которые даже не знали о существовании друг друга, люди, которые предполагали какие-то фундаментальные противоречия, в свете вот этих проблем объединили свои усилия. И, наверное, нету ни одного человека, который был бы равнодушен к пинскому делу, который был бы равнодушен к семьям наших обвиняемых, к судьбе у наших обвиняемых. И не все могут участвовать, не все имеют в себе такую храбрость, но безразличных точно нет. Я ведаю таксама, што ёсць праблемы са здароўем у некаторых фігурантаў гэтай справы, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Ці можна нейкім чынам ім дапамагчы цяпер? Нас очень волнует состояние Вячеслава Рабищука. Дело в том, что подавалось заявление на тот момент, когда его задержали, в течение 3 дней ему были нанесены телесные повреждения, и, как он указывает, они были нанесены сотрудниками милиции. И есть, скажем так, основания думать о том, что им был перенесен травматический инсульт. Его консультировал врач-невролог, назначались некоторые препараты, но, тем не менее, облегчение это ему не принесло. И еще даже на стадии нахождения в Пинском ИВС заявлялась просьба о его обследовании детальном, то есть о том, чтобы сделали ему МРТ, чтобы, ну, скажем так, возможно было его инструментально обследовать. Дело в том, что, понимаете, тюремная медицина, она не подчиняется Минздраву, она подчиняется МВД. МВД занял принципиальную позицию, они не хотят его лечить. В негласной беседе было сказано так: наша основная задача, чтобы вы не умерли. И на этом все. Мы добиваемся, мы просим, ходатайствуют родственники,
Сам Вячеслав просит, потому что его мучают головные боли, его мучает шум, его, понимаете, мучают, скажем так, тяжесть в голове, он испытывает значительный дискомфорт. И создана вторая петиция с просьбой все-таки его обследовать, оказать ему медицинскую помощь. Ведь, понимаете, даже лишение свободы, даже будучи признан виновным, мы не приговариваем его к лишению, скажем так, жизни, мы не приговариваем его к пыткам, мы не приговариваем к лишению здоровья, за ним сохраняется право на, скажем так, на оказание медицинской помощи и сохранение здоровья. И поэтому мы прикладываем усилия для того, чтобы отстоять его право на сохранение здоровья и жизни. Спадарыня Вераніка, вось ці на вашу справу, пінскую справу адгукнуліся таксама людзі з іншых гарадоў Беларусі. Ці вось вы адчулі падтрымку таксама з іншых гарадоў, можа вёсак, можа навакольных, а можа далёкіх? Ну, понимаете, пригород города Пинска, это практически тот же Пинский, они также участвуют и в протестном движении, и также они участвуют в оказании помощи нашим политзаключенным, но откликаются очень многие города. Брест, Пружаны, Кобрин, Минск, даже Витебск откликнулся. То есть равнодушных нет. Я встречаюсь с людьми, многие люди пишут мне в соцсетях, даже из других стран. То есть не только в Беларуси, но и из других стран, их интересуют подробности, и они спрашивают, как мы можем помочь. Спадарыня Вераніка, дзякуй вам за вашу неверагодную працу, жадаем вам поспехаў, каб сапраўды ў гэтай справе не было больш пашкадаваных, каб міліцыянты і супрацоўнікі сілавых структураў падмаўляліся сапраўды, а вы далі цудоўны прыклад і іншым гарадам Беларусі, як можна змагацца за свае правы і за правы тых людзей, якіх незаконна зараз трымаюць за кратамі. Дзякуй вам вялікі. Благодарю вас. А мы пераходзім да іншай тэмы. Адсядзеў месяц арышту за графіці з надпісамі «Жыве Беларусь» і «3 адсоткі». Аднак ад сваіх перакананняў не адмовіўся. Цяпер ужо былы палітвязень Міхаіл Беркас з Воршы, які быў асуджаны па крымінальным артыкуле за псаванне будынкаў у родным горадзе, выйшаў на волю 10 красавіка. Падрабязнасці свайго ўчынку хлопец распавёў журналістам Белсату. Баллончики с краской я брал на рынке. Я их покупал сам. В принципе, ну, как и многие, кто наносит надписи, ну, все это было целью показать свой протест, свое определенное недовольство тем, что происходит в стране. Ну, и я решил не оставаться в стороне и, ну, уделить вот этому определенное внимание. Вот. В принципе, ну, в данном случае я сделал надписи белыми и красными цветами. Ну, в данном случае здесь я нарисовал цветом красным, потому что, ну, здесь ярче выделяется. Я написал «Страшно выйти», нам также. Вот. Ну, я сделал довольно много надписей в своем районе. Ну, как раз по пути следования моего вот автобуса. Вот. И тогда по утрам я был вот в этом автобусе. Я слушал, что люди обсуждали, что многим это нравилось, и многие считали это правильным, да, что хоть кто-то показывает свой протест. Выходил я ночью все время в темной байке, в маске, с капюшоном. В принципе, страшно мне не было. Ну да, я наглядывался, да, на всякое, да, но особо ничего не было. Поймали меня, ну, интересно довольно. Вот так же охранники, да, я не знаю, что они в том месте делали. Заехали в то место, где шел я. Вот, они остановились около меня, спрашивать стали про какого-то вора, может, там вот украл что-то кто-то, да, и так далее. Но в конце концов так вышло, да, что сказали им по рации, чтобы они глянули, есть ли на руках следы краски. И, к сожалению, в моем случае в первый раз за все время они оказались на руках. В 2:30. Я уже сказал, меня словили, и в час дня меня в камеру всунули, да, только. Да, мне было страшно. Вот, ну, наверное, в первые дней 5, наверное, да. Ну, то есть страшно, да, то есть, ну, у тебя там руки, там, да, там, я не знаю,
все время ты на нервах, все потное, да, стресс. А потом, в принципе, ты уже начинаешь привыкать ко всему этому и более-менее уже. Ну, то есть, самое забавное, что в камере, да, с политических был я только, да, но остальные были там, кто-то что-то вот украл, кто-то за неуплату алиментов сидел, да, но все были недовольны. Вот, и ни одного я там не встретил, кто реально бы за действующую вот эту вот систему был. Зачем я сделал все вот эти надписи? Знаете, у меня все спрашивают, зачем, чтобы что, цель, да, того, что я сделал, что я вот этим вот доказал, да, ну и так далее. Вот этим я показал свой протест. Я так захотел сделать, да. Выйти, особо у нас больше никто не выходит, и, если бы я это сделал сам, да, один, я думаю, смешно бы было, да, я взял там, один какой-то парень стоит с флагом, машет, добрый вечер, да, вот, а здесь все, я взял, нарисовал, сделал то, что я считал необходимым сделать. Вяртаўся з гасцей, але дадому не даехаў, сувязь перарвалася. А позна ўвечары супрацоўнік следчага камітэту паведаміў, што яго адвезлі ў следчы изалятар КДБ. Так стала вядома аб затрыманні старшыні партыі «Беларускі народны фронт» Рыгора Кастусёва. Ён падазраецца ў арганізацыі падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак альбо удзеле ў іх. Артыкул 342 Крымінальнага кодексу. Напярэдадні з'явілася інфармацыя пра знікненне ў Маскве палітолага Александра Федуты. Сёння КДБ пацвердзіў затрыманне Кастусёва і Федуты. Намеснік старшыні парты БНФ Вадзім Саранчукоў заявіў, што яны разглядаюць затрыманне як працяг кампаніі пра пераследу актывістаў легальнай апазіцыі ў Беларусі. Паводле блізкіх у кватэры Рыгора Кастусёва няма прыкметаў ператрусу. Усе ягоныя рэчы на сваіх месцах, затое ператрус учынілі ў ягонага зяця Змітра Антончыка. Забралі страйкбольны аўтамат, сістэмны блок, а таксама некаторую літаратуру. Да самога Змітра пытання ў работнікаў КДБ не ўзнікла. Ён прысутнічаў выключна ў якасці ўладальніка маёмасці, дзе адбываўся ператрус. Паводле Антончыка ніхто не чакаў, што Кастусёва затрымаюць. Цяпер да яго паехаў адвакат. У меня ўвогуле няма ніякіх версій, тому што я апошнім часам і ў размовах я не бачыў ніякіх там таких постав, каб меркаваць, што нешта рыхтуецца, такое, што можна падвесці пад такі артыкул. То есть гэта для мяне было просто незразумела. Я об этом і выказал і следчым таксама, што то бок, што я не разумею ўвогуле нават нагоды, каб гэта можна было штосьці там падвесці пад справу пад эту. Такім чынам, Александр Федута спачатку знік у Маскве, потым мы даведаліся, што яго затрымаў Беларускі камітэт дзяржаўнай бяспекі. Затрымалі па тым жа самым артыкуле, што і старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва. Што гэта? Зачыстка перад чарнобыльскім шляхам. Чым небяспечны ўладам паліткансультант і былы паплечнік Лукашэнкі, які апошнімі гадамі займаўся літаратурнымі даследаваннямі. Пра гэта мы пагутарым з Вольгай Харламавай, палітолагам з Менскага. Вольга, добрый вечар. Добрый вечар. Вось справы Кастусёва і Федуты, яны як бы так збегліся ў часе, таму мы так іх разглядаем разам. Але ці сапраўды яны маюць шмат супольнага, на вашу думку? Я б пакуль не спяшалася аб'ядноўваць гэтыя справы ў адну, нягледзячы на тое, што па сённяшняй, па інфармацыі на гэту хвіліну, артыкулы ў іх аднолькавыя. Таму што, па вялікім рахунку, гэта зусім розныя людзі з розным бэкграундам, з рознымі досведамі. Таму давайте пакуль пачакаем, нягледзячы на аднолькавыя артыкулы, я думаю, што гэта ўсё ж такі розныя справы і розныя інтарэсы, розныя наступствы затрымання ў гэтых лідараў. Тады давайте пройдземся і разбярэмся. Вось Рыгор Кастусёў, якога першага затрымалі, кіраўнік партыі БНФ, гэта легальная партыя, сапраўды легальная пазіцыя ў Беларусі, быць можа не такая ўплывовая, так, але ўсё ж такі знакавая, скажам шчыра. Чаму менавіта цяпер затрымалі спадара Рыгора? Фронт гэта сапраўды самая пазнавальная партыя. Калі запытацца у людзей на вуліцы, якія палітычныя партыі яны ведаюць у Беларусі,
Я чамусьці думаю, што першая партыя, якую яны ўзгадаюць, гэта будзе фронт. І з улікам, што бліжэйшае мерапрыемства, якое традыцыйна праводзіць фронт, чарнобыльскі шлях, гэта стандартнае, гэта такое адносна масавае мерапрыемства, і яно асацыюецца, яно звязанае з назвай Беларускага народнага фронта. Ёсць вельмі вялікая верагоднасць, што тое, што зараз адбываецца з Рыгорам Кастусёвым, гэта выглядае на зачыстку. Гэта выглядае на спробу прыбраць рэшткі магчымых вулічных лідараў перад чарнобыльскім шляхам. То есть беларускія ўлады ідуць па гэтым шляху досыць даўна. І яны як бы не спрабуюць шукаць нейкія новыя магчымасці. Перапрашаю. Некаторыя жартавалі сёння ў сеціве, што падобна КДБ знайшла метадычку з 2010 года і пачала затрымліваць ужо тых людзей са старой, сапраўды старой апазіцыі, якая зараз не то, што адышла ад справаў, але, быць можа, напэўна, менш уплывовая, менш актыўная. Гэта толькі хутчэй за ўсё азначае тое, што ўжо зусім не засталося тых людзей, якія маюць яшчэ хоць нейкае значэнне ў Беларусі, правда? Я б не казала, што не засталось людзей, якія не маюць значэння ў Беларусі. Я б ўсё ж такі звязвала затрыманне Рыгора Кастусёва з Беларускім народным фронтам і з чарнобыльскім шляхам. Таму што зараз на 25 сакавіка масавых мерапрыемстваў не атрымалось. Наступная дата, наступная падзея, якая можа сабраць людзей, гэта ўсё ж такі чарнобыльскі шлях. Ёсць спробы афіцыйна правесці мерапрыемства, ёсць пададзеныя заявы. І вот тое, што адбываецца зараз, выглядае на што такое заява ў Беларусі на правядзенне масавага мерапрыемства. Гэта заява ад чалавека, у якога няма не тое, што крымінальных, у гэтага чалавека не мусіць быць адміністрацыйных правапарушэнняў на працягу года. І зараз выглядае так, што тыя, хто могуць падаваць такія заяўкі, у іх прыбіраюць юрыдычную нагоду звяртацца по запыту на правядзенне масавых мерапрыемстваў. Это прыкладна так, як мы памятаем, што садзілі ў турму кандыдатаў у прэзідэнты, каб потым яны не маглі быць кандыдатам на наступных выбарах. Спадарна Вольга, а давайте вернемся цяпер да асобы Александра Федуты. Гэта досыць вядомы чалавек у Беларусі. Апошнім часам ён часта ездзіў у Маскву, бо ён зараз займаецца напісаннем дысертацыі па літаратуры. Вось з чым звязана ягонае затрыманне сёння? Я б все ж таки сказала, што сітуацыя з Федутай, яна значна больш складаная, чым сітуацыя з Рыгорам Кастусёвым. Таму што калі з Рыгорам Кастусёвым все зразумела, ён кіраўнік Беларускага народнага фронта, то у Федуты значна больш складаная і шматузроўневая біяграфія. Мы ведаем, што ён у свой час працаваў у камандзе Лукашенка, ён у свой час быў чалавекам адным з тых, якія прыводзілі Лукашенка да ўлады. І з другога боку мы ведаем, што Лукашенка не забывае людзей, якіх ён лічыць здраднікамі. Таму, в прынцыпе, гэта можа быць нейкія асабістыя разлікі, нейкія асабістыя крыўды і асабістыя спробы помсты. З другога боку, Федута апошнім часам досыць рэгулярна ездзіць у Маскву, і мы там ведаем афіцыйную версію, што ён працуе ў архівах, але ён, безумоўна, з кімсьці ў Маскве сустракаецца. І узнікае пытанне, з кім менавіта, якія людзі, хто гэтыя людзі, хто за імі стаіць. Таму на сёння пытанне, чаму затрымалі Федуту, яно значна больш складанае. І не толькі чаму, але яшчэ і як затрымалі. Таму што такія падрабязнасці затрымання, яны дагэтуль невядомыя. Хто затрымліваў, як, па якіх дамовах, якім чынам.
перадавалі ў Менск ці перадалі яшчэ. Ну як бы шмат дадатковых пытанняў, на якія трэба атрымаць адказ, а пасля ўжо спрабаваць фармаваць нейкія больш-менш рэальныя версіі. Так, сапраўды мы дагэтуль не ведаем, дзе цяпер знаходзіцца Александр Федута. Ягоная жонка спрабавала высветліць, але дагэтуль яшчэ гэта дакладна невядома, хоць ось палітолог Балкунец пісаў пра тое, што хутчэй за ўсё, што ўжо на Валадарцы знаходзіцца, але іншага пацверджання мы не знайшлі гэтай інфармацыі. Тым часам я бы хацела зараз перайсці да іншай тэмы. Сёння Александр Лукашенко накіраваўся ў Баку да свайго, можна сказаць, сябра па дыктатуры Ільхама Аліева, з якім яны дастаткова добра сябруюць. Вось, гэта двухдзённы візіт, і тут варта зазначыць, што гэта другі міжнародны візіт альбо паездка непрызнанага лідара Беларусі за межу пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года, які ён сфальсіфікаваў. Вось чаму ён паехаў, па-першае, у Азербайджан? Ну, я б таксама пачала з такога невялікага адступлення наконт сяброўства. У палітыкі сяброў не бывае. У палітыкі бываюць сітуацыйныя партнеры. І адзін з такіх старых, правераных сітуацыйных партнераў гэта якраз Аліеў. І не дзіўна, вось гэтая паездка, другая паездка, пасля паездак у Расію, паездка ў Азербайджан. Азербайджан для Беларусі гэта, па-першае, нафта. І я б хацела нагадаць гледачам, што у Беларусі ёсць падпісаны кантракт з азербайджанскай нафтавай дзяржаўнай кампаніяй «Сакарам» на пастаўкі ў Беларусь азербайджанскай нафты. І, па-другое, Азербайджан для Беларусі гэта пакупнік, і пакупнік такі вельмі буйны зброі і тэхнікі, якая можа выкарыстоўвацца як вайсковая тэхніка. Таму, калі так казаць груба і прыбліжана, гэта спроба працягнуць два кантракта. Контракт на набыццё нафты і контракт на продаж зброі і тэхнікі. Мы таксама выдатна разумеем, што цяпер Александру Лукашэнку проста жыццёва патрэбныя грошы. Грошы на тое, каб далей будаваць гэтую сваю рэпрэсійную машыну, якая зараз працуе ў Беларусі. Мы ведаем, што ў 2010 году Аліеў даў Лукашэнку $200 мільёнаў крэдыту. Ці зараз магчыма, што Лукашенко зноў будзе прасіць грошы, хоць мы ведаем з афіцыйных заяваў, што быццам бы крэдытныя справы ўздымацца не будуць. Я не думаю, што Лукашенко будзе прасіць грошы. Гэта хутчэй візіт на будучыню, такі задзел на будучыню. Таму што нам не варта забываць яшчэ адну дробязь. Азербайджан – гэта краіна, за якой стаіць Турцыя. У Турцыі таксама ёсць свае інтарэсы, у Турцыі ёсць своеасаблівасці ў адносінах з Расіяй. І Турцыя з Беларусю, у тым ліку і праз Азербайджан, звязаная па пэўных тэхнічных каналах, па даследаваннях, па распрацоўках зброі, па распрацоўках тэхнічных, у тым ліку беспілотнікаў. Таму візіт у Азербайджан – гэта не толькі наўпрост візіт у Азербайджан. Візіт у Азербайджан – гэта пэўныя намёкі, пэўныя магчымасці для далейшых кантактаў, у тым ліку і з Турцыі. Таму тыя грошы, тыя крэдыты, якія можа раптам даць Азербайджан, даць Баку, на сёння не з'яўляюцца істотнымі. Значна больш істотным з'яўляецца праца на заўтра. Лукашенко упэўнены, што пэўным чынам, у пэўным аб'ёме ён сітуацыю ў Беларусі пад кантроль узяў. І ён зноў пачынае працаваць не толькі на сёння, не толькі на тое, каб утрымацца. Гэта тое, што ён рабіў апошніх палову гады, да ліхарадачна спрабаваў утрымацца. Зараз ён спрабуе працаваць зноў на заўтра. У тым ліку па нафтавых кантрактах і ў тым ліку па зброі і па тэхніцы.
Ці можа Александр Лукашенко зрабіць такі своеасаблівы падарунак Ільхаму Аліеву і прызнаць Карабах за Азербайджанам? Не, ён такога, канешне, рабіць не будзе. Зноў хацелася б нагадаць, што Лукашенко дагэтуль не прызнаў і не будзе прызнаваць Крым за Расіяй. Тым больш ён не будзе прызнаваць Карабах за Азербайджанам. Ну і узгадаем, сёння Аліеў таксама зрабіў пэўную заяву. Ён сказаў, што у Азербайджана Карабах – это азербайджанскія тэрыторыі, але Азербайджан не мае да Арменіі тэрытарыяльных прэтэнзіяў. Калі прэзідэнт Азербайджана такое кажа, то тым больш у госця няма падставаў супярэчыць гаспадару. Таму такіх заяваў чакаць дакладна не трэба. Заявы будуць стандартныя пра сяброўства, пра супрацоўніцтва, пра тое, што ёсць даўнія сувязі, якія працягваюцца, да, і мы чарговы раз пачуем пра тое, што нават у палітыцы ёсць сябры, і вось гэта адзін з сяброў. Традыцыйная рыторыка, да якой мы асабліва апошнім часам вельмі прызвычаіліся. Дзякуй вялікі за гэтую размову, за гэтае тлумачэнне. Палітолог Ольга Харламова з Менску была з намі на сувязі. Тым часам, шаноўнае гаспадарства, мы бачым, што Александр Лукашенко ізноў пачынае працаваць на будучыню. Прынамсі, так гэта выглядае па словах нашай госці, эксперткі, палітолага Ольгі Харламовай. Тым часам на 72-м годзе жыцця пайшоў беларускі музыка і саліст ансамблю песняры Леонід Барткевіч. Паводле ўдзельніка гурта Валерыя Скаражонкі, у Барткевіча быў цукровы дыябет. Заслужаны артыст Беларускай ССР скончыў архітэктурны тэхнікум і на аснове ягонай дыпломнай работы быў спраектаваны кінатэатр «Кастрычнік» у Менску. Леонід Барткевіч праславіўся песнямі «Александрына», «Бярозавы сок», «Вераніка» і Алеся. На гэтым я з вами развітваюся. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Молодость моя, партизан, сосны да туман. Не забыться песни той давняей весны на Муромской дорожце стояли три сосны. Сказать, что Василёчек, дык фарба им одна. Александрина, теперь пришла зима.